Так, усім здоров. Шмат хто сказав про дрывотню, типу, нельга ставіць каля хаты. Я такі, чаго? Ну, жмукі зраблю, там невялічкі, там сантаў 30 ад сцяны. Хаця потым паглядзеў, оказывается, сапраўды прям нельга, прям па пажарнай бяспецы нельга складваць, ну, дрывотню складваць дровы прям каля сцяны хаты. Я такі, ну, нельга, значит, нельга. Глядите, что Катя наробила. Тут был великий куст. Что это тут было? Дикая это. Паречка? Россия дикая паречка. Глядите, тягне. Чисто на психичных ворушится женщина. Кадр классный. Некое-то самое. Авторское кино. Так, тут у нас другий день. Давайте глядеть. Ну, я ж поглядел, яна яшчэ сохне, глядите. Калі моцна. О, бачите? Яна яшчэ сохне. То бок заліўка на зверху, як бы такая пакрылася сухой коркай, але ўнутры яшчэ вільготная і пэўна, сапраўды будзе яшчэ доўга сохнуць. А другі варак я вырашыў падэканоміць. У мяне ў гаражы, ну, умоўна гаражы ў хляву шмат гіпсакардону. Аказваецца, гіпсакардонам можна выкладваць яго як аснову пад ламінат. Тут у нас зараз такі вэрхал часовы за падлогі, алькі ж трэба недзе ляжаць. Там вось так. Прыбраць усё, пакласці гіпсакардон. І это будзе як бы база пад ламінат. Агонь. Мне нават крыху лепш распушыўся мокры. Гэта нават будзе лепш, таму што я забыў, не паралон пенапласт, ён 2 сантыметры. Мне 2 сантыметры крыху занадта. Так што, магчыма, гіпс, я не памятаю, колькі ён, і танчэйшы. І я думаю, што якраз вось яго будзе досыць, каб вось прям роўненька пакласці. Ну, буду там шмат дробных кавалкаў, я ўсё павыразаю, і будзе агонь. Так, у нас пролетела качка. Ходзіць. Там две. Нікая не качка. Нібы качка, нібы не качка, можа і качка. Ну, калі разам, то напэўна качка. Значит, пакуль я вырашыў, што так, ну тут Катя хоча пасадзіць гарбузы, так што я праз некаторы час гэта мне трэба адсюль будзе прыбраць, і шыфер, які тут даўно ўжо ляжыць. Я тут і раней даўно, ну, складваў дровы, просто каб там прасыхалі нешта нарэзанае. Зараз я паскладваў, крышачку там падразаў. У мяне шмат што ёсць рэзаць, вось, напрыклад, там яблыню рэзаў, вось там, і мы збіраемся вось гэту цалкам зрэзаць. І там у мяне, умоўна, лес маіх дрэў на маёй зямлі, якія трэба зразаць, расчышчаць, якія растуць, як гэта самае, як пустазелле. Значит, што вам падумалі? Ну, зараз он тут пастаіць, пасохне. А карацей, дрывотнік, мы ж думалі, што вось тут дрывотню паставіць. Паставім мы яе тут. Недзе, ось, дзе зараз ось гэта старая сохлая яблыня стаіць. І на яе месцы, хутчэй за ўсё, будзе дрывотня. Буду рабіць, можа быць, зраблю яе ці, як я казаў, што аснаванне будзе з бярвёнаў. Тыпу, з бярвенняў, калі паскладваць, тады, ну, гэта просто бясплатна. Яна ў мяне ёсць. Вось, просто зрабіць базу з бярвенняў і зверху вось так складваць, як я вам паказаў, так, тыпу, скрыжавана. Ці тут у нас у будаўнічай краім прадаюцца палеты па 3 рублі, здаецца, за штуку. А ўжо з палетаў, ну, вы ведаеце, з палетаў можна тут хоць хату новую пабудаваць. Вось, так што
буду гэтым таксама займацца. Вось у гэтым месцы, я думаю, тут ёсць, па-першае, нейкі невялікі ўхіл, і сюды сцякала больш вадкая частка раствору, і я думаю, што праз гэта ён, бачыце, як тыпу зверху просто як бы уздабурыўся. Я не ведаю, наколькі. Там пад нізом-то як бы гэты раствор, ён просто не такі прыгожы. На гэта будзе ўсё накрывацца. Я думаю, што это не супер страшна, але, канешне. Ну, яшчэ тут у адным месцы я калена падсыхала, я тут наступаў. Не скажу, што адмыслова. Можа, я нешта парушыў. Вось, паўсюль усё ок, як бы паўсюль руна атрымалася. Нідзе, здаецца, больш ён нідзе не надзьмуўся. Але вось у гэтым месцы. І кажу, я лічу таму, што як бы тут ёсць невялікі ўхілы, і ўся гэта больш вадкая частка, яна пакрысе збіралася тут, і магчыма гэта яна і бок яна як бы зверху сабралася, яна як бы зверху там падсохла, і вось яна як бы ад асноўнай больш такой растворнай часткі і адвалілася. Ну, неяк так. Адбываецца інспекцыя падлогі. Я паклаў, в прынцыпе, усе кавалкі, якія хацеў. Здаецца, там яшчэ мне... Ну, там я яшчэ пакладу гіпсакардон. І, у прынцыпе, я параўняў усе узроўні, і падлога больш-менш роўная, і цяпер проста застанецца класці ламінат. Адзінае, што нам яшчэ трэба будзе ламінат дакупляць, бо мы ж тады паклалі вунь туды. Там, дзе не планавалася, ламінат купляўся, вядома. Там, ну, не только супер упрытык, але там зараз будзе не хапаць, так што. Але добра, што ў Новагрудку будзе. Новагрудку мы глядзелі, ёсць такі ламінат, так што можна будзе дакупіць. І ўсё, і падлога будзе працягвацца, і ўсё будзе прыгожа. Калі наш двор стане чыстым і прыбраным, ведаеце, што прыбраў яго не я. Каця ж другі дзень там нешта ваюе з гэтым хлявом. Со старым, там, и там заставалась, она кажется, там земля некая. Бачите, там, зараз мой палец з'явится, где мой палец, во. Ось тут, значит, плитки, она и некие знайшла. То есть землю, я вось сюди землю тягає. Ну, я ж вам давно говорил, что насамрэч на хуторе все робить Катя. А я потом просто здымаю вяршки, здымаю хутор и усім распавядаю, які я добрый господар. Жаба вам дружится. Давай, жабка, давай, Рапухин. Хутчэй, хутчэй пераходь гэту дорогу. Що у нас тут робиться? Ленин с Берганулом. Там покажем, что было знойдено. Ну-ка, пальчик поглядим. А что это? Вот тут с ручкой. Как тебя ждал. Я даже легкая была. Прикольно. Так, что у нас тут? Как все працует? Тепло. Уже. Мюскинс, с дороги.
еще один вон оттуда уже А, хочет. где надо помогать? Так, Беруся, подай там молоток. Что город уже от этой подлоги. Ты говорил, вообще не чувствуется. Грея, нормально, она была холодная, потом прогрелась, и все нормально стало. Что вы робите? Так все нормально. Да? Нормально? Бывка? Нет. Нет. Каже, ні. Я гей? Ай-яй-яй. Так, усі, зараз хвостом я отбускаю. Что, да? Нет, мое. Люся! Все за увагу бьются. Так. Давай. Что? Не, на, бери. Твое. Люська! Опановали. Я. Люська! Все, разошлись. Дайте подлогу доробить. Все, тиши, не тихи. Бежим от этой Люськи. Люся! Першие жартульки. Ну-ка. Вот телефон. Не буду говорить. Бах, Вера. Встань. И обвалится. Бах! І ти поглядите, як я жартую. Зараз би випити самогонка, как бы отказали руки-ноги. Люська, шапися. Я людям буду про теплую подлогу рассказывать. Ну-ка. Пробуем так. Мне не хапило. Там есть огрызки, але з їх добре не скласти, тому ще треба набити, я думаю, що штучки 2, і тоді докласти, і в принципі тут я вже каля порога я вже зроблю з кавалку. Значить, по подлозі. Греється. Ніде воно бере, здається, 200 Вт, тобто, ну, за 5, умовно, за 5 годин на максимумі кіловат. Мы столько не будем грызть, но просто, ну, некие надворье включить, нечто там, типа колеснехти, еще, то бог это не, оно не несе некую, там, на собі задачу, вот прям греть хату, чи нечто такое, это худшее, як некое. Греть боты. Греть боты, и с раковой можно сесть и погреть, и Аля будет греть, себе будет лежать тут. Яна, правда, яшчэ не адчула перавагі цёплай падлогі. Яна просто хоча стаіць і кажа: пусці мяне на двор, жаба. Вот, што. Яна граецца доўга. Калі вось просто нават з ночы, зараз ноччу на кухні, за ноч тэмпература недзе до 16 опускаецца, таму што зараз на дварэ некалі тут пахаладанне прыйшло. Дажджы, з сонцам, і сёння нават быў дробны град. Крупа, напэўна, называецца. Не летняя, да, тэмпература. У тым сэнсе, што падлога такая астыўшая, і каб вось гэты кавалак сам по сабе нагрэўся і нагрэў ламінат да прыемных цёплых градусаў. Вось я вам скажу, што ну, гадзіны, напэўна, гадзіна полторы гадзінкі недзе. Как вось просто, ну, і ўжо тады адчуваецца, што ты стаіш на вось гэта цёплая частка, тут цёплая, холодная, і прям ногами я адчуваю, што вось тут прям холодная подлога у параўнанні з гэтым. Вядома, што калі просто ходзіш, ты прызвычаиваешся, ну ты подлога і подлога, але у параўнанні з цёплай розніца, канешне, моцная. Я ж не паказаў, як у прынцыпе ўсё цяпер выглядае. Вот ідзе вось такая сплошная. Тут былі даволі моцныя перапады, але калі я пачаў выкладаў далей, я там падклаў яшчэ крыху, яно ўсё параўнялася збольшага. Вядома, што яшчэ калі будзем рабіць плінтусамі яны з усіх бакоў яшчэ падлога паабціскаецца па баках, ну і тады, ну, як бы будзе яшчэ менш гуляць. Недзе нейкія хібы ёсць, асабліва вось тут, дзе была вельмі такая бугрыстая, там дзе цэгла, плітка, вось это ўсё. Але ў прынцыпе яно нармальна ўсё уклалася. Вось яна зараз, кажа, вось так выглядае.
Мне здаецца, кайфово. О, раз, і ўсё, уваходная зона. Докласти, і там ось так ідзе теплая подлога. Ну, нормально. Нам подобається. І Альці подобається, напевно. Але яна не казала яшчэ про это. Только вообще самая, получается, люксовая комната. Так, можна глядзець, прыгажосць, там надвор'е, снег будзе, бураны, і яна будзе ляжаць. І калі захоча на теплой подлозе і баўдзець. А там в універы дыхае паветрам свежым. Некая торнадо у нас. Я казав, что яны ж заўсёды прилятаюць. О, прыгажуны. Раз, два, три, 4, 5, 6. Пакуль 6. Любяць яны гэта дрэва? Не, адразу скажу, я туды нічога не пацягну. Ніякая кола. Але ганяе бусла. По двары. А яны зноў ідуць на ночлежку. А, там уже один ёсць. Так, ну ўжо 2. Да, забаўляюся як можем, а там снег пайшоў. Снег ідзе. Філіпка незадаволены. Ну что ты хочешь? Юруся, а что он хочет? Так, Люська, и Люська уже дурая. Дитя не сби. Все дуреют. Шмендель гэты, шмандюка малая. Юруська, что она все хочет? Так, не чапать дитя. Ну-ка. Просто срачка. Может, деда запустим? Люсь, мышу так, мышь, то бобра, то крота. Что это такое? Чей это позвонок? Кого ты нашла? Люся, это хоть не человече. Только что паспрабаваў карацей затачыць сам ланцужок пілы. Сам, ось, набыў сабе. Я раней вазіў да майстра, там 5 рублёў, ён усё на станку цудоўна тачыў. Я вырашыў сам зрабіць. Паглядзеў, нібы ўсё атрымалася. Там усё проста, тыпу, тут на сябе разікі 2, тут ад сябе разікі 2. Глядзець вугал, каб тут ёсць такая рысачка на зубчыку. І вось умоўна, каб паралельна зубчыку, паралельна гэтай рысачцы і ішло лязо. Я не думаю, што ў мяне добра атрымалася, но пагляджу. Уже троху пачала падтуплівацца. Самае галоўнае было навучыцца круціць это обороты. Вось ёсць дырачкі. Это low, это нізкія абароты, то бок халастыя, якая тыпу магутнасць на халастых, і гэта на высокіх. Галоўнае пад сябе вось гэта адкалібраваць, каб яно нармальна ўсё працавала. І ўсё, і агонь. Ось. Так што зараз буду пакрысеву пілу і вось гэтае бярвенне, тому што ўсё яшчэ даволі холодно. Нават зараз, не лічу, што на сонцы, я вось раніцай тапіўся, кацёл тапіў. Трэба это самае все равно топіцца, таму подразаю і крыху всякую дровы. Працуем. Что хотел яшчэ паказаць деталі. Але я нічого не буду забирать. Она знайшла нейкі хребет. Нейкага завера, спадзяюся, один чалавек. І уже гуляецца як можна. Ну, тут не дзіва сустрэць, знайсці хребет, я думаю, можна і цэлы был бы шкелет можна было бы знайсці. Все, буду малую выцягнуў, хоць ветер. Ну, яшчэ і рано спаць. У нас ж праблема, згубілі соску галоўную яе. Прычым, што соска не простая, яна там нейкай формы. Так. І вось зараз мы учора купілі, я вось у такой шапе, каб ветер не дзьмуў. Мы учора купілі, напэўна, 3 ці 4 соскі. Ну, якія звычайна там у аптэках, у крамах прадаюцца. Ніводная не падышла. Яны ўсе нейкай грушавіднай формы ці касы такія тыпу зрэзаныя. Вось у нас была яна толькі у адным тыпу і мала дзе ёсць, яна там такая прадаўгаватая. Карацей, усе яна ніяк іх не ўспрымае, яна іх выплёўвае. І ну гэта праблема, таму што ўсё ж такі соска гэта
саса, як ми називаємо, яны вельмі трэба для того, каб дзіця і само себе адчувала неяк спакайней, магло успакоіцца. Ну і бацькам, каб яно ж бывае то капрызнічае, то яшчэ нешта просто само па сабе нешта там выдумляе, і вось соска і ноччу асабліва, калі на нейкім такім паўдрому знаходзіцца, і соска, конечно, добра ратуе, калі вы яе там нейкія свае паўдромныя прыколы пачынаюцца. Ну вось, мы заказалі на ВБ, знайшлі толькі на ВБ, і то прыйдзе там праз пару дзён. І то, калі прыйдзе, калі яшчэ не пачнецца гэтая гісторыя, як у іх бывае, што там затрымліваецца, потым яшчэ нешта, уже нідзе просто няма. Толькі застаецца ў Мінску ехаць у адной краме, мы іх баіта ў Алме, здаецца, там было ў нейкім. Вось толькі там знайшлі яе. Ну, тады набывалі яе. История про подлогу, значит. Так, никто не лезет. Все, Люся. Люся! Значит, научишь-таки, я думаю, ну, перестала працаваць. Я думаю, что справа у тем самым у контроллеры, потому что раней контроллер, ну таки, я спадзяюсь, что нават больше, что у контроллера. Справа в том, что вот эта такая лямпочка, она заўсёды загаралася, зараз не гарыць. Я браў адвёртку індыкатор, гэта, вядома, не яна. Я правяраў, што атрымліваецца фаза заходзіць, потым паказвае, што ток заходзіць у падлогу і ток выходзіць з падлогі, але пры гэтым не грэе. І у мяне ёсць думкі, што зламалася вось гэта круцёлка. Што яно круціць, то бок яно ўключаецца, але яно... Так, Іруся. Яно уключаецца, але, магчыма, яно там недзе нешта падламалася ці заклініла і проста на нізкай тэмпературы. То бок ток праходзіць, хутчэй за ўсё падлога як бы працуе, яна награецца, але яна награецца вельмі мала, і я нават гэтага не магу адчуць. Таму, ну, я зняў, я хацеў разабраць, ось, але яно літое. Ды нават калі б я падумаў, ну разабраў бы я, і што бы атрымалася, калі б я разабраў. Я все равно нічого бы не змог адрамантаваць. Так што заказалі новы. Я пакуль падлогу уже не дакладаю, тут засталося, ну, один рад застаўся, і я тады, ну, я пакінуў для того, каб можна было вось правадочак, каб можна было памацаць і паглядзець, награецца ці не. Ну і я вельмі спадзяюся, што гэта ўсё ж таки контроллер, а не я нешта неправільна зрабіў, і калі яно ўжо залітае і не будзе працаваць, ну, значит, я просто заліў кавалак падлогі. Так? Ну што ты, будеш рамантаваць контроллер Бубкіна? Ну, рамантуй. У адным з відэа мы казалі, што мы глядзелі на гэту сцяну, глядзелі ўсё нешта нам не падабалася, і вось Катя псіханула, і наматлялі мы у краме фарбы пад колер нібы бежавы. Гэта ўжо другі слой, белыя плямы, гэта тынкоўка. Для того, каб параўняць, каб яна была больш-менш роўненькая, будзе яшчэ слой мінімум, напэўна, 1-2, я не ведаю. Ну, это Катя ўсё тут выраўнівае. Это чисто яе проект. Вось. Я вам скажу так, што цяпер сцяна сапраўды глядзіцца лепш. Тут малавата месца, каб я развярнуўся, вам усё добра паказаў, але яна нібы пачала выглядаць як сцяна. Відаеце, дагэтуль усе гэтыя цэгла, яна вельмі шмат прыцягвала да сябе ўвагі, яна была цёмная, яна была нейкая такая ўся, ну не ведаю, можа нават неахайная. Зараз яно вось хоць з гэтымі плямамі, канешне, не супер бачна, але ну, яно больш будзе як сцяна. Як бачна, што як кухні, нейкі кавалак нармальны. І ну, мне падабаецца. Вось яно так будзе. Там ужо, напэўна, ўжо ў наступным відэа. Мы ўжо пакрысе рыхтуемся нейкія рабіць электрычнасць, тут цягаць правады, пасля правадоў ужо будуць плінтусы, тут мы будзем рабіць там нейкія кантовачкі драўляныя, все, думаю, варыянты праглядаем, так што будзем яшчэ, конечно, разбірацца. Ну што, сябры, дзякуй вялікі, што даглядзелі гэта відэа да канца. У гэтым выпуску мы, ну, не той, каб супер нешта шмат чаго нарабілі, былі занятыя такімі рознымі дробнымі справамі, што у нас па планах
Значит, дачакаючы прыедзе кантролер, я тады спадзяюся дакласці падлогу. Катя даробіць сцяну і што мы там будзем, ну і далей казаў плінтусы будзем это ўсё дарабляць нейкую да прыгажосць даводзіць на кухні. Все, дзякую вялікі, што даглядзелі до конца, ну і вядома ж чакаем вас у наступных наших відэа.